Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ. Я Олеся Ушакова. У ефірі новини «Час мясцовый» сёння ў выпуску. Кветкі вялікай перамогі. Патрыятычная акцыя ў міжнародным фармаце адбылася на базе экскурсійна-турыстычнага комплекса «Аптэкарскі сад». Спецыяльная праграма «Допінг» стартавала ў Маладзечынскім раёне. Праваахоўнікі правядуць мерапрыемствы па папярэджанні незаконнага абарота лекавых сродкаў. Скарбы нацыі, спадчыны зямлі. У Маладзечні адбыўся 13-й абласны фестываль нацыянальных культур. Кветкі вялікай перамогі. Гэтымі днямі на базе экскурсійна-турыстычнага комплекса «Аптэкарскі сад» у Мядзельскім раёне адбылася патрыятычная акцыя ў міжнародным фармаце. Удзел у мерапрыемстве прыняла і здымачная група МКТБ. У Беларусі акцыя «Кветкі вялікай перамогі» традыцыйна праходзіць вясной, але на гэты раз яна стартавала восенню і тым самым дала пачатак мерапрыемствам міжнароднага камуністычнага актыву, прысвечаным 75-годдзю перамогі савецкага народа ў Вялікай айчыннай вайне. Госці з Расійскай Федэрацыі, Украіны і прадстаўнікі актыву камуністычнай партыі Беларусі высадзілі 75 дрэў па колькасці юбілейных год з намінальнай падзеі. Такім чынам, у Аптэкарскім садзе каля нарачы з'явіўся сімвалічны сад перамоги, сад жыцця. Деды и прадеды великие дела совершали. Они строили, они созидали. Даже когда пришедшие враги на нашу землю уничтожали и стирали с лица земли все то, что они создали, они снова восстанавливали, не строили, они жили и не были счастливы. Я хочу, чтобы наша память дала счастье и будущее для нашей молодежи. В России уже эта акция началась с этого года, с весны этого года. Уже высажено больше 1,5 миллиона деревьев. Эта акция пройдет по всем нашим республикам бывшего Советского Союза. Сегодня вот подобные акции проходят уже и в Казахстане, и в Грузии, и в Армении, в Азербайджане. И в рамках нашей организации Союза Компартии, СКП, КПСС сегодня в этой акции принимают сотни тысяч людей участия. Саджанцы 4 сартоў яблыні, груш, а таксама каліны утварылі невялікі сад і занялі сваё месца на адным з участкаў унікальнага ландшафтнага аб'екта. Арганізатары мерапрыемства прапанавалі паўдзельнічаць у акцыі і здымачнай групе Маладзечынскай тэлестудыі. Пару хвілін і дрэўца яблыні пасаджана. Спадзяёмся, прыжывецца добра, гэтак жа, як і астатнія саджанцы. А супрацоўнікі Аптэкарскага сада запрасілі ўсіх у госці праз гады 3-4. Праз гэты час дрэвы пачнуць плоданосіць. Між іншым, удзел у акцыі прынялі не толькі камуністы сталага ўзросту, але і моладзь. Мы всегда стараемся это сделать так, чтобы молодежи было интересно. Помимо того, что мы пришли сюда поработать, мы стараемся это как-то разнообразить. В том числе, например, сегодня мы там уже побывали и в Мяделе на набережной. Вот, посмотрели, что как. Ребята увидели, наверное, некоторые из них в первый раз увидели озеро Нароч. Мы также возложили цветы к монументу, и поэтому у нас всегда это не проходит просто так, что мы пришли и посадили деревья, а действительно с чем-то как-то совмещаем для того, чтобы был больше интерес. Гаспадары, супрацоўнікі Аптэкарскага сада правялі для гасцей цікавую экскурсію, пазнаёмілі з бабуляй-траўніцай, пачаставалі лясным чаем. Дзякуючы гэтаму праекту Мядзельскі раён стаў не толькі санаторна-курортнай зонай, але і набывае статус беларускай чайнай сталіцы. На алеі ганаровых гасцей прадстаўнікі 3 брацкіх краін пасадзілі вішню і перадалі добрыя пажаданні адзін другому разам з вянком з чароўных зёлак і замовай траўніцы Ганны. Алла Маркелова, Иван Бялков, МКТВ. Маладзечны 2020. У чэрвені наступнага года адбудзецца юбілейны 20-й нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі «Маладзечна». Маштабнае мерапрыемства на працягу многіх гадоў здзіўляла жыхароў і гасцей горада насычанай культурнай праграмай. Работнікі палаца культуры прапануюць маладзечынцам паўдзельнічаць у праекце, сумесна арганізаваць экскурс у гісторыю фестываля і ўспомніць, як гэта было. Каб стаць часткай вялікага унікальнага праекта, вы можете прынесці фота і відэаматэрыялы з указаннем аўтара. Негатывы на плёнцы зробленыя падчас святочных мерапрыемстваў у перыяд з 1993 па 2006 год у палац культуры ці даслаць па пошце. Адрас паказаны на экране.
Спецыяльная праграма «Допінг» стартавала ў Маладзечынскім раёне 18 лістапада. Праваахоўнікі на працягу тыдня правядуць комплекс мерапрыемстваў па папярэджанні выяўлення і спыненні злачынстваў, звязаных з незаконным абаротам лекавых сродкаў, у складзе якіх ёсць наркатычныя сродкі, псіхатропныя рэчывы і іх аналагі. Як патлумачыў начальнік аддзялення па наркакантролю і супрадзеянні гандлю людзьмі Маладзечынскага РАУ Сергей Рудкевіч, у складзе індывідуальных аптэчак для насельніцтва раней уваходзілі таблеткі тарэна. Некалькі гадоў таму было прынята рашэнне аб канфіскацыі лекаў, аднак да гэтага часу яны могуць захоўвацца ў людзей. Пры добраахвотнай здачы ўладальнікі вызваляюцца ад крымінальнай адказнасці, аператыўнікі правядуць маніторынг устаноў аховы здароўя і аптэк, вывучаць умовы захоўвання нарказмяшчальных медыцынскіх прэпаратаў, сістэму аховы памяшканняў. Разам з байцамі наркакантролю будуць задзейнічаны супрацоўнікі падраздзяленняў РАУ з Маладзечынскага аддзела дэпартамента аховы, прадстаўнікі раённых устаноў аховы здароўя. Завершыцца комплекс мерапрыемстваў 22 лістапада, паведаміў афіцыйны прадстаўнік Маладзечынскага РАУ. Знік аўтамабіль. Жыхар горада звярнуўся ў Маладзечынскі РАУ з паведамленнем, што ў перыяд з 13 на 14 лістапада з двара дома па вуліцы Валынца выкралі аўтамашыну «Опель Аскона» 1984 года выпуска чырвонага колеру. Рэгістрацыйны знак 2231 МА5. Міліцыя просіць грамадзян, якія валодаюць якой-небудзь інфармацыяй пра месцазнаходжанне зніклага аўтамабіля, паведаміць па тэлефонах, якія вы бачыце на экране, або звярнуцца ў райаддзел па адрасе горад Маладзечна, вуліца Галіцкага, 23. Канфідэнцыяльнасць і ананімнасць гарантуюцца. А вось жыхару вёскі Вазгелы пашанцавала. Яго аўтамабіль «Мазду» аператыўнікі знайшлі па гарачых слядах. Праваахоўнікі затрымалі 29-гадовага угоншчыка са стажам, а скрадзеная машына апынулася ў Радашковічах. Падазроны знаходзіўся ў лясным масіве непадалёку ад кінутай легкавушкі. Зламыснікам аказаўся беспрацоўны аднасяльчанін заявіцеля. Як растлумачыў затрыманы, ён хацеў скараціць шлях на чужой машыне да вёскі Пралескі, але ў Радашковічах машына заглохла, а гора-вадзіцель вырашыў схавацца ў лесе. Фігурант знаходзіцца ў ізалятары часовага ўтрымання. Парушальніку пагражае ад 2 до 6 год пазбаўлення волі. Скарбы нацыі, спадчына зямлі. У Маладзечні адбыўся 13-й абласны фестываль нацыянальных культур, чым здзіўлялі гасцей прадстаўнікі розных нацый у рэпартажы Аллы Маркелавай. Каля 130 прадстаўнікоў розных нацыянальнасцяў і народнасцяў пусцілі свае карані на Меншыне, дзе мірна жывуць, працуюць і выхоўваюць дзяцей. А фестываль у Палацы культуры нашага горада ў чарговы раз сабраў тых, хто не забывае родную мову, захоўвае народныя традыцыі і звычаі, перадае іх дзецям і ўнукам і тым самым узбагачае не толькі сваю культуру, але і культуру Беларусі. Мы вывучаем польскую мову. Яна нам вельмі падабаецца. Дома мы чуем яе. На ёй размаўляюць нашы дзядулі і бабулі. Вот гэтыя прыборы нам шылі нашы бацькі. Мы на каляды собираемся гуртом с дзяўчынкамі и ходим калядаваць по вёсцы. Вот у меня вся посуда в доме. Это гжель. Она здесь представлена. Недалеко от нас в Березино живет мужчина, который коллекционирует тульские самовары. Мы вот взяли у него больше 30 самоваров, да, им по 150 лет, и все они тульские. Поэтому здесь, в принципе, мы сегодня представили тульские самовары, тульские пряники. А якое ж свята без пачастункаў? Свой аўтэнтычны каларыт госці дэманстравалі ў тым ліку і праз нацыянальныя стравы. Прадстаўнікі кожнай дыяспары не толькі з густам аформілі сталы, але і дзяліліся рэцэптамі нацыянальных блюдаў. Не тых класічных, якія можна знайсці ў інтэрнэце з першага кліка, а тых, якія перадаюцца як спадчына ад маці да дачкі. Хаця ўзаемапранікненне культур не абыходзіць бокам і кулінарныя справы. Самый головний атрибут української кухні на столі повинна бути горілка, вареники, борщ український і випічка. От на сьогоднішній день ми приготували те, що сьогодні їмо. Ми українці і ви білоруси. Це сало українське, ковбаса полтавська, пиріжки з капустою, салат і українська горілка. Кожны такі фестываль – гэта сімвал міжнацыянальнай дружбы, міру, духоўнага багацця і яднання нацый. 11 дыяспар, а гэта больш чым 300 удзельнікаў, сустрэліся ў Маладзечні на фестывалі. Прадстаўнікі адных народнасцей, як тыя ж яўрэі ці палякі, прапісаліся ў нашых краях стагоддзі таму. Іншыя прыехалі нядаўна. І менавіта Меншчына стала для іх другой малой радзімай.
Я замуж выходила здесь, в Белоруссию, в 89 году. Когда у нас было землетрясение, мой муж приехал в командировку, потом приезжал за мной. Он меня привез сюда. Уже 89 года, 20 марта, живу в Беларуси. Муж русский, Липецкой области, они тоже приезжие в Беларуси. А потым настала чарга паказаць сваё майстэрства творчым калектывам нацыянальных аб'яднанняў і індывідуальным выканаўцам. Гледачы былі гатовы на біс выклікаць кожнага з артыстаў і ўзнагароджвалі ўсіх заслужанымі апладысментамі. Журы выбірала лепшыя нумары для ўдзелу ў рэспубліканскім фестывалі нацыянальных культур. Адбудзецца мерапрыемства ў Гродні будучым летам. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, Иван Бялков, МКТВ. На гэтым выпуск завершаны. Я з вами развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.